У гэтыя дні ў акцыянерным таварыстве «Хальш» імкнуцца максімальна эфектыўна выкарыстаць цёплае надвор'е для ўборкі кукурузы. Яе сушэнне патрабуе значных энергетычных затрат, што напрамую ўплывае на прыбытак. Увогуле гэты год для гаспадаркі быў далёка не самым горшым. Ураджайнасць збожжавых каля 29 цэнтнераў з гектара, не нашмат, але ўсё ж такі больш, чым летась. Пры гэтым жніво завяршылі першымі ў раёне. Слаженная работа коллектива трудового, начиная от главного агронома, ведущих специалистов инженерной службы и комбайнеров и водителей. Все слаженно, дружно сработали. Что тычется кукурузы, то у акционерном товариства «Хальш» сёлета яна займае практычна палову плошчаў. Гэта сапраўды выгадная культура. У гэтым годзе яе ўраджайнасць больш як удвая перавышае ўраджайнасць збожжавых, хаця яшчэ ў ліпені у аграрыяў былі сумненні ў магчымасці вялікіх намалотаў. Сёлета кукуруза прымусіла вяскоўцаў даволі значна пахвалявацца. Практычна да канца ліпеня кліматычныя ўмовы былі такімі, што расеяна ніяк не жадала. У некаторых гаспадарках нават пачалі ўжо падлічваць магчымыя страты. Згодна з аператыўнай інфармацыяй аблсельгазхарчу, зараз на Гомельшчыне на зерне ўбрана 47% адведзеных пад кукурузу плошчаў. Агульны намалот склаў амаль 170 тысяч тонн. Адначасова ў сельгаспрадпрыемствах вядуцца работы па ўборцы бульбы, ураджайнасць якой сёлета практычна на чвэрць больш, чым летась. І сёлбе азімы культур. Тут таксама ёсць падставы для аптымізму. Якім будзе надвор'е зімой, дакладна зразумела, ніхто не ведае, але пакуль кліматычныя ўмовы для сяўбы спрыяльныя. Первое время было как бы затруднение, потому как переувлажненная почва была и подбивала сеялку. И мы как бы много стояли по погодным условиям. Но сейчас более или менее как климат становился, погода как бы теплая, и мы уже сеем, грубо сказать, от рассвета до заката. Олег Сентюров, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель», Ветковский район.